Актуальны мікрафон. Аналітычная праграма. У эфіры першы нацыянальны канал Беларускае радыё, праграма «Актуальны мікрафон», у студыі Алена Давідовіч, я Дмітрый Рубашны. Сёлета адзначаецца 400-годдзе першага беларускага буквара. Чаму гэта дата мае сусветнае значэнне? Мы раскажам сёння. У нашай студыі намеснік дырэктар Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі, старшыня Міжнароднай асацыяцыі беларусістаў Алесь Суша. Алесь, вітаю вас, добрый дзень. Дзень добры. Ну і што тычыцца самой даты, 400 гадоў першага беларускага буквара. Давайце мы ўспомнім, што гэта за выданне. Справа ў тым, што мы нават можам упэўнена, як вы прапанавалі, казаць пра сусветную значнасць гэтай даты, бо гэта быў не толькі першы беларускі буквар, але першы, у прынцыпе, буквар. Гэта была першая ў свеце кніга, якая мела назву «Буквар». За нашу гісторыю далейшую з'яўляліся іншыя кнігі таксама для навучання пісьму і чытанню, называліся элементарамі, элементажамі, чытанкамі, пісанкамі і гэтак далей. Але вось гэтая назва «Буквар» пражыла ўсе 400 годдзі. Сёння па букварах, менавіта па такіх кнігах вучацца і ў суседняй Расіі, і ва ўкраіне, у Чарнагорыі, у многіх краінах свету і на дзесятках моў. Ва ўсім свеце, я думаю, што на ўсіх кантынентах ёсць буквары і на розных мовах, і вось тая выстава, якую вы арганізавалі ў Нацыянальнай бібліятэкі, пацвярджае. Так і ёсць. Мы хацелі якраз такі паказаць сусветную значнасць таго вынаходства, которое было здзейснена 400 год таму. З'явіўся першы буквар, але ён стаў не апошнім. У яго былі шматлікія наступнікі. І спачатку Нацыянальная бібліятэка Беларусі зладзіла выставу, прысвечаную менавіта гісторыі беларускага буквара. Вось гэтыя 400 годдзя мы прэзентавалі і паказалі. А цяпер атрымалася паказаць гэта ўсё ў агульнасусветным маштабе. Упершыню такая маштабная выстава ў Беларусі і ў нашай бібліятэцы праходзіць 1500 помнікаў, 1500 буквароў на 587 мовах свету. Гэта абсалютны рэкорд, такога яшчэ ніколі не было. Усе кантыненты, усе часткі свету паказаныя: Азія, Еўропа, Амерыка, Афрыка, нават Аўстралія з Акіяніяй, дзесяткамі вельмі дзіўных, на першы погляд, нечаканых, яркіх буквароў паказаны. І сучасныя, і тыя, што выдаваліся раней. Абсалютна дакладна. І мы паказалі самыя старажытныя нашы беларускія буквары, і дзякуючы супрацы з уладальнікам гэтай прыватнай калекцыі, калекцыя замежная, прыватная, мы здолелі паказаць і вельмі рэдкія, часам унікальныя буквары, унікальныя па старажытнасці, унікальныя па памерах. Напрыклад, ёсць буквар 2 на 2 мм у памерах, з пераплётам, з ручной працаю, з кураным пераплётам, з надрукаваным тэкстам, не пісаным. Неверагодна. Інкуна была, так? Інкуна была, абсалютная рэдкасць. І такіх многа. Але скажыце, калі ласка, а ў якім выглядзе наш першы буквар есть на гэтай выставе? Наш самы-самы першы, самы старажытны буквар у арыгінале, на жаль, не прадстаўлены. Ён не захаваўся на беларускай зямлі, як і амаль усе першыя буквары. Я займаўся гісторыяй гэтага выдання, і вы ведаеце, нягледзячы на тое, што беларуская зямля нарадзіла такую кнігу, амаль ні адзін першы буквар у Беларусі не захаваўся. Яны ўсе існуюць у адным-двух экземплярах і захоўваюцца ў Великабрытаніі, Даніі, Германіі, Расіі, Украіне, Літве, дзе заўгодна, толькі не ў нас, на жаль. Не толькі таму, што ў нас былі жахлівыя гістарычныя падзеі, войны, паўстанні, пажары, але і таму, што тут гэтыя кнігі зачыталі да дзірак, а там яны захаваліся як экзатычная часам дзіковінка. Самы старажытны буквар, который пабачыў свет роўна 400 год таму, захоўваецца сёння ў 2 бібліятэках. Поўны асобнік ёсць у Лондане, у бібліятэцы Middle Temple, а яшчэ адзін асобнік, на жаль, няпоўны, захоўваецца ў Даніі, у каралеўскай бібліятэцы Даніі. І мы на выставе здолелі паказаць толькі рэпрадукцыі з гэтага буквара. Але гэта таксама шлях. Хутка ёсць, я спадзяюся, будзе магчымасць пабачыць яго. А гэта электронныя копіі? Гэта і электронная копія. Мы папрацавалі з уладальнікамі. І сёння у нас ёсць абедзве лічбавыя копіі з Капенгагена і з Лондона, але мы зрабілі і такую рэканструкцыю друкаваную ў паперы. Больш таго, мы падчас адкрыцця выставы
открыли полноценный памятный знак памерам, фактычна 3x4 метры. То есть это вялізная кніга, гэта вялізны буквар, мы яго так і завем, вялікі буквар у сябе ў бібліятэцы. І ён ужо стаў такім арт-аб'ектам і фотазонаю для многіх наведвальнікаў. Ну, акрамя таго, вы і калегам сваім, і выступаючы на розных міжнародных канферэнцыях, расказвайце пра гэту дату. Я думаю, што кагосьці здзіўляе, што сапраўды вось першы буквар і на беларускай зямлі, мае нашы карані. Так, это праўда, і для мяне ў свой час гэта было адкрыццём дзівам нечаканым. І больш таго, мы пачалі гэтую ідэю развіваць. Літаральна толькі што мы правялі вялікую міжнародную навуковую канферэнцыю, міжнароднае кнігазнаўчае чытанне, якія акурат былі прымеркаваныя да юбілею буквара, і спецыялісты па букварыстыцы з'ехаліся з усяго свету, з самых розных краін, і распавядалі пра гісторыю і беларускага буквара, тых асобнікаў, што захоўваюцца за мяжою, напрыклад, і пра свае нацыянальныя гісторыі букварыстыкі. Гэта вельмі цікава. Былі і практыкі, былі выкладчыкі, мы цяпер, і гэта абсалютна лагічна, вельмі актыўна працуем з грамадскімі арганізацыямі і установамі адукацыі, з міністэрствам адукацыі, і вы ведаеце, шмат што цікавага адбылося. Пра аўтара што мы ведаем? Першая буквара. Пра аўтара мы амаль нічога не ведаем, бо на кнізе не напісана, хто яе стварыў, прыдумаў, выдаў і гэтак далей. Тым не менш, ёсць некаторыя ўскосныя згадкі і ў кнізе, і ў дадатковых крыніцах, якія і да мяне спрабавалі даследчыкі вывучаць, ну я цяпер вельмі глыбока засеў за гэтую тэму, так бы мовіць. І вы ведаеце, мне падаецца, што можна больш-менш упэўнена казаць, што адным з аўтараў быў верагодна Мелетій Сматрыцкі, наш знакаміты тэолаг, грамадскі дзеяч, царкоўны дзеяч. Яшчэ адным мог быць Лявонцій Карповіч, архімандрыт манастыра Святога Духа ў Вільні, які нядаўна быў прылічаны да пераліку святых, беларускіх святых. Гэта таксама вельмі яркая, неардынарная асоба, і мы можам упэўнена казаць, што яны абедзве гэтыя асобы мелі дачыненне да з'яўлення буквара. А змест першая буквара наколькі адрозніваецца ад сучасных? Ведаеце, адрозніваецца. Я калі глядзеў буквары розных эпох, кожная эпоха гэта свой свет, свой кантэкст. Калі буквары сучасныя з аднаго боку такія нейтральныя, не прапагандуюць нейкія рэзкія ці выпуклыя каштоўнасці рэлігійныя той ці іншай канкрэтнай канфесіі, хутчэй агульначалавечыя, агульнахрысціянскія, ці палітычныя лозунгі вельмі жорстка ці ярка не гучаць, як бывала ў ранейшыя эпохі. І пры гэтым захоўваецца пэўная цэласнасць, арыентацыя на выхаванне годнай асобы і грамадзяніна ў сучасным буквары, то ў больш ранніх букварах звычайна на першы план выходзілі нейкія больш прынцыповыя каштоўнасці. У самым старым буквары і ў яго наступнікаў у 17-18 стагоддзях такімі каштоўнасцямі былі рэлігійныя, канешне, каштоўнасці. То есть вялікую частку першага буквара складаюць малітвы, чытанні для дзетак у адпаведнасці з Бібліяй ці іншымі рэлігійнымі кнігамі, як сябе трэба паводзіць, паважаць старэйшых, запаветы Божыя і гэтак далей. Потым у наступных букварах, напрыклад, нашаніўскага перыяду, гэта былі каштоўнасці павагі да сваёй культуры, да Беларусі, да сялянскай працы і гэтак далей. За савецкім часам былі натуральна іншыя каштоўнасці сацыялістычнай дзяржавы, пяцігодку ў 4 гады, 8 сакавіка, новыя святы, новыя традыцыі уваходзілі ў ўжытак. Часы мяняліся, тым не менш буквар сваю прынцыповую задачу захаваў. У яго ёсць як і ў самым першым, так і сёння два вялікія блокі. Блок навучальны, звязаны найперш з навучаннем чытанню і пісьму, і блок выхаваўчы, так бы мовіць, праз які, праз чытанне тэкстаў, праз малюнкі нават адбываецца выхаванне асобы. І гэтыя дзве задачы выконваюцца як самым першым, так і нашымі сучаснымі букварамі. І буквары, па якіх вучацца чытаць сёння? Буквары, па якіх вучацца чытаць сёння, іх безліч, калі шчыра, іх вельмі многа. Для нас з'яўляецца гонарам, што у нас ёсць
фенаменальна яркія асобы, якія звязаныя з букварамі. Калі ў пачатку 20-го стагоддзя это і Колас, і Цётка, і Гарэцкі, хто толькі не працаваў з дзеячаў асветы ў справе букварыстыкі, то сёння ёсць таксама такія імёны. У прыватнасці я не магу не згадаць Анатоля Клышку, чалавека, па чыіх букварах і я вучыўся, і мае бацькі вучыліся, і, можа быць, у гэтым годзе будзе вучыцца мой сын. Ужо ў 50-й год запар сёлета па яго букварах пойдуць школьнікі ў школу, бо ў 69-м годзе выйшла першае выданне, 1 верасня 69-го года першы раз пайшлі, у 18-м гэта будзе 50-й раз. Я ўпэўнены, што у гэтага буквара яшчэ ёсць будучыня, але натуральна ёсць і альтэрнатывы. У прыватнасці у гэтым годзе, напрыклад, у рускамоўных класах і школах навучанне адбываецца па буквары Вольгі Цірынавай. Яна перамагла ў конкурсе. І вось гэтыя два аўтары, яны фактычна ствараюць аснову сучаснай беларускай букварыстыкі. Яны актыўна працуюць на ніве асветы. Вольга Цірынава была актыўнай удзельніцай усіх нашых бібліятэчных мерапрыемстваў. І я ўпэўнены, будзе яшчэ многа цікавага наперадзе. Ну, а если згадаць усё ж першы буквар, можна лічыць, што гэта першы падручнік пісьменнасці ў свеце. Вось для тых, хто не пабачыў яго і яшчэ марыць умовы пабачыць, скажыце, калі ласка, які там правапіс букв, значит, вот, якія там літары, якія, што там вот чыста графічны такі вот від гэтага буквара? Чыста графічна гэта кніга надрукаваная, гэта не рукапіс, да, это мы кажам пра выданне, надрукаваная яна кірылічным шрыфтам. Гэта не лацінка, не арабскае пісьмо, якія таксама выкарыстоўваліся для беларускага слова, а гэта кірыліца. Кірыліца паўустаўная, калі так ужо больш навуковай мовай указаць, то есть гэта паўустаўны шрыфт, ён мае царкоўнае, так бы мовіць, аблічча з завіточкамі, з крючкамі дадатковымі да літар. Плюс, натуральна, мы кажам пра тое, што алфавіт на той час гэта алфавіт царкоўнаславянскай мовы. З вялікай колькасцю літар, якія перайшлі да нас наўпрост ці з грэчаскай мовы, ці праз пасрэдніцтва царкоўнаславянскай. Многія з тых літар сёння ўжо не ўжываюцца. Літар там было, канешне, больш, чым у сучаснай беларускай мове. Што цікава, напрыклад, там выкарыстоўваліся два варыянты літары Г. Як ёсць сёння ў беларускай фанетыцы, у гучанні ёсць Г, у словах ганак, гонта. І фрыкатыўны гук Г, і яны на пісьме па-рознаму таксама падаваліся. Розныя варыянты. Як вы думаеце, гэта было зручна, мабыць? Можа быць. І вы ведаеце, на пэўных этапах рэформаў беларускага правапісу таксама ўзнікала пытанне, ці не ўвесці гэтую літару, вот як ва ўкраінскай мове таксама разглядалася. Можа, і зноў вернемся да таго, каб эту літару назад вярнуць, бо гэта было ў нашай практыцы. Так што, канешне, алфавіт, ён, гэта тая спадчына, якой мы карыстаемся сёння, але ж пытанне нельга лічыць так канчаткова вырашаным. Магчыма, нейкія варыянты можна і разглядаць у будучым. Абсалютна, мова развіваецца, і праз буквар гэта вельмі добра бачна. Калі шчыра, гэта цудоўны падручнік па гісторыі культуры, такая цэлая энцыклапедыя жыцця свайго часу і мовы ў тым ліку. І мы, калі глядзім тыя ж літары, як яны мяняліся, я вот аналізаваў з буквара ў буквар праз стагоддзі, натуральна, пакрысе з пераходам на сучасную ўжо беларускую мову ў букварах выйшлі з ужытку літары царкоўнаславянскага алфавіту, як ксі, псі, омега, от, юсы розныя і таму падобныя літары, которые сёння ўжо нават ніхто не ведае, відаць, амаль ніхто з сучасных беларусаў не карыстаецца. Так што школьнікі не змаглі б прачытаць той буквар? Я думаю, вы ведаеце, змаглі б. Асноўныя фразы там больш-менш добра чытаюцца, літары вялікія, як і цяпер у букварах, каб нават дзіця ці чалавек дарослы, бо тады навучанне па букварах і для дарослых прапаноўвалася, нават чалавек дарослы з, можа, слабым зрокам, але ўсё-такі ўпершыню часам прыступаючы да навучання пісьму і чытанню, здолеў разабраць гэтыя сімвалы. Але сёння, 24 мая, у многіх славянскіх краінах адзначаецца дзень пісьменства і культуры. І ў гэты дзень і царква, і увогуле грамадскасць ушановвае, успамінае Кірыла і Мефодія, братоў, якія стварылі
сучасны наш алфавіт. Ну, канешне, у той час ён крыху адрозніваўся, прычым адрозніваўся і значна, але ж на яго аснове атрымалі алфавіты многія славянскія народы, так, і не толькі славянскія. Чыстая праўда. Для нашага часу это вельмі важная падзея сама па сабе. З'яўленне пісьма для славянскіх народаў у значнай меры забяспечыла іх выжыванне і самазахаванне. Больш таго, яно прадвызначыла і геапалітычны кірунак развіцця гэтых народаў. Яно сарыентавала іх на кансалідацыю, на паразуменне, на захаванне ўласнай інтэлектуальнай традыцыі і далучэнне да свету развітога, свету і ўсходняга, і заходняга. Гэта быў вельмі важны крок, і вельмі важна, што мы гэтую працу сёння ушаноўваем. Сёння такія акцыі па ушанаванні ўзнікнення славянскага пісьма і справы святых Кірыла і Мефодія адбываюцца і ў Беларусі, масава адбываюцца, і бібліятэкі да іх далучыліся. Так традыцыйна, напрыклад, бібліятэка нацыянальная з'яўляецца суарганізатарам па многіх мерапрыемствах супольна з беларускай праваслаўнай царквою. Тыя ж кірыла-мефодіўскія чытанні заўжды маюць секцыю бібліятэчную менавіта, якая праходзіць якраз у гэтыя дні. Бібліятэкары з усёй краіны збіраюцца і абмяркоўваюць пытанні духоўнага выхавання праз кнігу. Ёсць, урэшце, наша букварыстыка, которая сёлета паднятая на шчыт у сувязі з юбілеем буквара, і менавіта гэты кантэкст у разуменні значнасці славянскага пісьменства таксама заўважаны, і вось мы акурат плануем і ўжо правялі цэлы шэраг мерапрыемстваў з беларускімі епархіямі, папулярызуючы беларускае пісьменства, беларускі алфавіт, беларускі буквар, бо ён узнік таксама ў праваслаўным асяроддзі, у духоўным рэлігійным асяроддзі. Сёлета у нас ёсць і спецыяльныя акцыі. Вось літаральна заўтра ў кантэксце святкавання гэтых дзён славянскага пісьменства і культуры адбудзецца ў нацыянальнай бібліятэцы вельмі важная цырымонія падпісання пагаднення аб супрацы у падрыхтоўцы адной вельмі важнай выставы, па маштабах якой роўных у нас, відаць, ніколі не было. Я пакуль, можа, паспрабую ўстрымацца, не сказаць пра самыя вялікія яе каштоўнасці, але гэта будуць унікальныя экспанаты з усяго свету, некаторыя з якіх датуюцца яшчэ да нашай эры часам. Але скажыце, розныя мовы выкарыстоўваюць кірыліцу. А чаму літары адрозніваюцца? Чаму і ў беларускай мове з кропкай, у украінскай ёсць і з 2 кропкамі, а ў рускай без кропкі ўвогуле? Як атрымалася? Мова — гэта жывы механізм, гэта жывы сусвет, які развіваецца. У Беларусі былі прыняты і пашыраныя розныя формы пісьма. І кірыліца, і лацінка, і нават арабскі алфавіт выкарыстоўваліся для напісання тэкстаў па-беларуску. Плюс поруч з беларусамі ў нашым грамадстве існавалі яўрэі і іншыя нацыянальныя меншасці, якія таксама мелі сваё пісьмо. І беларускае пісьменства развівалася на працягу ўсяго гэтага перыяду. Яно трансфармавалася, мяняліся літары, з'яўляліся новыя, і гэта нармальна. Ажно да 20-го стагоддзя вось у многіх мовах праходзілі гэтыя змены, рэформы, і нават цяпер у 21-м стагоддзі ўвесь час адбываюцца змены. Мы ж вось памятаем, Казахстан заявіў аб рэформе правапісу, актыўным пераходзе на лацінскі алфавіт. У іх за стагоддзе фактычна арабскае, кірылічнае, лацінскае пісьмо мяняюцца. У нас колькі рэформаў за 20-е стагоддзе прайшло таксама. Калі мы паглядзім беларускі алфавіт пачатку 20-го стагоддзя і сучасны, мы пабачым шэраг адрозненняў. І гэта нармальна нават у межах адной мовы, што ўжо казаць пра мовы розных народаў. Некаторыя алфавіты зусім сыходзяць у нябыт, напрыклад, глаголіца. Як мяркуецца, дарэчы, менавіта яе прыдумаў святы Мефодій, нават меншай ступені і Кірыл, а ўжо кірыліца, можа быць, нават з'явілася пасля смерці гэтых прарокаў і святых асветнікаў. Для нас гэты алфавіт сёння абсалютна незнаёмы. Вот мы на выставе буквароў у бібліятэцы паказваем глагалічны буквар 16 стагоддзя. Ні адзін чалавек ні адну літару там не разумее. Это просто прынцыпова іншы варыянт пісьма, хаця славянскага, створанага для паўднёва-заходніх славянаў. Таму гэта жывы арганізм, ён мяняецца пад нормы мовы. Вы згадалі, што некаторыя краіны
адмаўляюцца ад кірыліцы, ну, напрыклад, і Казахстан, і Азербайджан, і яшчэ некаторыя краіны. Ёсць прыклад Сербіі, дзе ну, яны пакуль што шукаюць варыянт і выкарыстоўваюць і лацініцу, і кірыліцу. Наколькі, на ваш погляд, вось кірыліца гэта аптымальны алфавіт для нашай беларускай мовы? Вы ведаеце, пытанне вельмі няпростае. Тут вельмі багата складнікаў. Была ў свой час у Мінску нават праведзена акадэмічная канферэнцыя ў сярэдзіне 20-х гадоў адмыслова па пытанні беларускага правапісу. І удзельнікі гэтай канферэнцыі, беларускія мовазнаўцы, супрацоўнікі Інстытута беларускай культуры, прагаласавалі і вырашылі, што неабходна ісці шляхам пераходу цалкам у беларускім пісьменстве на лацінку, як больш адпаведную фанетычным і іншым асаблівасцям беларускай мовы. І на той час мы ведаем, на пачатку 20-го стагоддзя адны і тыя ж кнігі і часопісы паралельна выходзілі кірыліцай і лацінкаю. Сёння, тым не менш, мы жывем у свеце, вот калі казаць пра Беларусь, дзе кірылічны алфавіт дамінуе. З улікам пашырэння яшчэ вельмі шырокім уплывам рускай мовы і расійскіх крыніц інфармацыі, якія выходзяць пераважна кірылічным пісьмом, то гэты алфавіт працягвае дамінаваць у грамадскай свядомасці. І рэформа, змена на лацінку сёння амаль не разглядаецца. Ёсць краіны, якія, нягледзячы на тое, што алфавіт вельмі складаны, яго захавалі, бо гэта культурная спадчына. Японія, хоць перадавая краіна і ў 21 стагоддзі пачала жыць намнога раней, чым іншыя краіны, тым не менш выкарыстоўвае свой старажытны алфавіт. Сярод такіх, хто мае іерогліфы, такое складанае пісьмо, ёсць прыклады, дзе адмовіліся, напрыклад, В'етнам. А ёсць тыя, і іх шмат гэтай краіны, якія працягваюць традыцыю. Так што ёсць, відаць, сэнс у гэтым. Альбо выбіраць сваё, тое, што засталося ад продкаў, альбо неяк спрашчаць і рабіць нешта сучаснае, больш зразумелае. Гэта праўда, і гэта праблема. І гэта праблема не толькі навукоўцаў, не толькі даследчыкаў, якія, можа быць, з пункту гледжання такога фармальнага здолеюць прааналізаваць, які варыянт пісьма больш адпаведны жывому маўленню, які варыянт пісьма лепш перадае характар той ці іншай мовы. Тым не менш, трэба, каб да гэтай працы натуральна ж было далучанае і ўсё грамадства, і ў дадзеным выпадку натуральна захаванне традыцый кірылічнага пісьма для Беларусі гэта адна з каштоўнасцей. Паўтаруся, пакуль сур'ёзнай гаворкі пра пераход на лацінку ў грамадстве няма, хаця час ад часу такая пазіцыя таксама агучваецца. Такі пераход, зразумела, непросты і патрабуе вялікіх выдаткаў, будзем гаварыць так. Трэба быць асабліва уважлівым да гэтага пытання. І самае галоўнае, ці патрэбен ён. Гэта можна проста разважаць, але ж мы усе акалічнасці, я думаю, што пра гэта пагаварылі. Зараз пытанні, якія ад слухачоў. Пытанні, якія мы атрымалі. Алесь Александрович, вы ўжо на некаторыя адказалі на працягу нашай гутаркі. Цікавіліся, якія мерапрыемствы будзе Нацыянальная бібліятэка праводзіць менавіта да Дня славянскага пісьменства і культуры. Дарэчы, можна працягнуць пра ўвесь год расказаць, бо вось тыя выставы, што і да 400-годдзя беларускага буквара, яна і зараз ідзе, будзе і новая. Гэта праўда, яшчэ будзе багата розных яркіх мерапрыемстваў. Мы рыхтуем факсімільнае выданне першага буквара, будуць выставы, будуць яркія імпрэзы ў праграме Дня беларускага пісьменства і Дня ведаў на 1 верасня. Будуць вельмі нечаканыя і для нас выставачныя праекты, канцэртныя і іншыя праграмы. Я ўпэўнены, што ўвесь год будзе насычаны. Гэтая вясна паказала, што ёсць вялікі патэнцыял. Але Наталья Фёдоровна просіць канкрэтна растлумачыць, як трапіць на гэтую цікавую выставу буквароў? Трапіць проста. Трэба, калі вы з'яўляецеся чытачом бібліятэкі, то звычайна можна проста падняцца на 3-й паверх у музей кнігі, уваход бясплатны, любы чытач можа наведваць у працоўны час музей кнігі, з гэтым цяжкасцей няма ніякіх. Можна замовіць экскурсію, тут ужо мы кажам пра невялікую абсалютна па нават беларускіх мерках аплату, але можна замовіць экскурсію і па ўсёй бібліятэцы з наведваннем музея кнігі і выставы, а можна непасрэдна
замовіць экскурсію па бібліятэцы. Ёсць у нас і вельмі актыўна з мінулага году праходзяць так званыя дзіцячыя заняткі, якія карыстаюцца проста выключным попытам сярод школьнікаў, калі ў такой займальнай ігравой часам форме дзеткі вучацца і разумеюць прынцып друкавання кнігі, вырабу пераплёта. У тым ліку і па букварыстыцы мы зрабілі такія спецыяльныя заняткі праз буквар, у тым ліку буквар для глуханямых, буквар для сляпых, буквар для дарослых, буквар на усходніх незразумелых нам мовах. Дзеткі з вялікай радасцю і задавальненнем далучаюцца да гэтай працы, уключаюцца ў працэс і таксама атрымоўваюць вельмі важныя веды. Гэта таксама ўсё магчыма. Можна прыйсці і проста так, без экскурсій, не будучы чытачом, атрымаць, узяць сацыякультурны так званы пропуск у бібліятэку і прайсці па любых выставах, якія апрача гэтай таксама ў бібліятэцы працуюць. Як вядома, што ў нас у беларусаў багатая культурная спадчына, і ў тым ліку і кніжная багатая спадчына, но і нашу нацыянальную бібліятэку нездарма называюць скарбонкай ось усе гэтай інтэлектуальнай уласнасці, якая ёсць у нас у беларусаў. І вось Ілля Самойлавіч пытаецца, а ўсё ж вось вы як адзін з кіраўнікоў гэтага нашай нацыянальнай бібліятэкі, вось што б вы сказалі, што такая вот адметнасць якая, не толькі гэты алмаз, які мы бачым звонку, а ў самой бібліятэцы, што самае там галоўнае, што самае там якая б могла характарызаваць нас, беларусаў? Насамрэч, натуральна, галоўнае не будынак. Будынак — гэта вельмі важна, і часам нельга сказаць, што гэта і самае неважнае. Без адпаведных умоў для захавання самых каштоўных помнікаў гэтыя помнікі загінуць. Таму без будынка і бібліятэкі не будзе. Калі казаць шчыра, то натуральна, што у гэтай бібліятэцы самае важнае — гэта ўдалае спалучэнне. Удалае спалучэнне унікальных фондаў, бібліятэчных збораў, найперш нацыянальнага дакумента, бо такой калекцыі проста нідзе больш няма. Апрача таго, што это ў Беларусі самая вялікая калекцыя па колькасці адзінак захавання, але гэта яшчэ і самая каштоўная і сапраўды унікальная калекцыя. Так вось, апрача гэтага, ёсць цудоўныя умовы для працы, гэта і памяшканні, гэта тэхналогіі, гэта магчымасці адсканаваць, алічбаваць, запісаць, зручна працаваць у зручных мікракліматычных умовах. Мы ведаем самыя розныя, на жаль, цяжкасці ў нашых суседзяў. Калі ў Маскве ў метро хаваюцца ад спёкі, у нас вельмі часта ў бібліятэку ідуць, бо там сапраўды цудоўныя умовы створаны. А плюс гэта прафесійны персанал, который заўжды любое пытанне дазволіць вырашыць, знайсці неабходную патрэбную інфармацыю. Ну і натуральна, гэта таксама будынак, гэта пэўная інфраструктура, которая існуе вакол яго, і мы рады вас заўжды бачыць. І на як чытачоў і як наведвальнікаў нашых сацыякультурных мерапрыемстваў, акцый, выстаў, тых жа прэзентацый, чытанняў, сустрэч і так далей. Я зачитаю смс, я думаю, што вам прыемна будзе такое меркаванне пачуць ад нашага слухача. Ён вось пачуў у вашым расказе, што захаваліся толькі два асобнікі першага беларускага буквара. І пытаецца, а каб не захаваліся, то ўвогуле, а што б мы адзначалі, што б мы ведалі пра гэту дату. І такім чынам ён падкрэслівае важнасць музеяў, архіваў, бібліятэк, дзякуючы якім уся гэта спадчына захавалася, і мы можам сёння і такую дату адзначыць, і пагартаць гэтыя кнігі, і паказаць дзецям. І дзякуючы працы такіх апантаных людзей, якім гэта цікава, якія гэтую працу робяць. Чыстая праўда, бібліятэкары, як і музейнікі, як і архівісты, гэта асобная каста часам вельмі самаахвярных людзей, якія гатовыя абсалютна не за грошы, вы ж это цудоўна разумееце, ці не за нейкія іншыя выгоды, працаваць дзеля задавальнення патрэбаў іншых людзей. Яны ў пэўным сэнсе ахвяруюць сабою дзеля працы на іншых, каб зрабіць у цэлым грамадства больш дасканалым. І дзякуючы сапраўды нашым калегам, у тым ліку за мяжы, не толькі беларускім, напрыклад, бібліятэкарам, мы маем сёння самыя каштоўныя, самыя важныя аб'екты культурнай, кніжнай, прыватнасці, спадчыны захаванымі. Калі б не захаваўся той буквар, канешне,
было б все шмат больш сумна. І апошняе, ну ўсё ж такі бібліятэка для таго, каб чытаць, карыстацца і браць у рукі гэтыя кнігі. Але ж час ідзе, і тая ж кніга можа быць у некалькіх экземплярах у нацыянальнай бібліятэцы захоўвацца, яна стане лічыцца рэдкай і стане там старажытнай з цягам часу, так? Вось як гэту праблему вырашаць? Гэта, я не думаю, што гэта праблема. Мы сапраўды раней мелі вялікую цяжкасць з тым, што з аднаго боку трэба захаваць тое, што мы маем, а з іншага боку мы прызначаныя для таго, каб абслугоўваць карыстальнікаў, і пры абслугоўванні старымі асабліва помнікамі яны разбураюцца. Сёння ёсць хорошыя сучасныя тэхналогіі кансервацыі, рэстаўрацыі, ёсць магчымасці алічбоўкі, раней мікрафільміравання, якія дазваляюць зрабіць якасную, вельмі якасную копію самага каштоўнага дакумента, і для большасці даследчыкаў гэта перспектыва і будучыня, якая дазваляе і захаваць арыгінал, і зрабіць яго даступным. Сёння ў студыі актуальнага мікрафона быў намеснік дырэктара Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі, старшыня міжнароднай асацыяцыі беларусістаў Алесь Суша. Вялі праграму Алена Давідовіч, я Дмітрый Рубашны. Да новай сустрэчы. Актуальны мікрафон.